калісьці я быў на канферэнцыі, якую арганізоўвалі амерыканцы. Там былі лідары ўсіх народных фронтоў. Была Мар'я Лаўрыстин, была Галина Старовойтова, Ландсберги, Созовас, Герцы. И я трошки там разглавал американцев по поводу того, что мы обойдемся без вашей допомоги и без вас. Довольно так, не то, что грубо, але так у вочы, тому что яны организовывали конференцию и представляли себя таким парасоном над усей демократией. Профессор, який это вел, разглаваўся и сказал, что вы не думаете, что Америка дзеля демократии будет гублять свои интересы дзеля вас. Демократия – это, перш за ўсё, інтэрас Америки. Вельмі цікавая з'ява. І демократія дає магчымасць Америцы заставацца вялікай краінай. Таксама вельмі цікава. Што сказано правильно? А сутнасць то ў тым, што 50-е гады Америка трымала Лацінскую Америку шляхам улівання вялікіх грошай, каб мець свае рэжымы, некого там Перона, там ці каго, у Парагваі, там, у Бразіліі, там, у Венесуэле. Шмат было пераваротаў ваенных. Америка улівала свае грошы, каб мець там сваіх людзей. Потым Америка адмовілася ад гэтага. Пачаўся не экспорт сваіх, но як бы рэзідэнтаў, сваіх дыктатараў, якія падтрымліваюць Америка там грашыма, і яны праводзяць нейкую палітыку выгадную Амерыцы. Пачаўся экспорт дэмакратыі. І дэмакратыя стварае такія умовы, што краіна трапляе ў сферу адпаведных каштоўнасцяў, гэта Амерыцы найбольш выгадна. І вот гэты палітык мне это сказаў тады, калі такія былі пікіроўкі, калі я іх разглаваў трохі. Мне это без іх было вядома, але мне вельмі важна было, каб яны гэта сказалі. І таму гэтая вот дэмакратычная каштоўнасці, барацьба за дэмакратыю, еўразвяз вельмі перажывае, каб у нас была дэмакратыя, за правы чалавека, ай-яй-яй, это для наіўных дзяцей усё. Все это не так. Еўропа вельмі прагматычная, вельмі рацыянальная. У яе свае лідары, якія дамінуюць, якія маюць свае інтарэсы. І гэтыя інтарэсы ёсць галоўныя. А дэмакратыя і дэмакратычныя каштоўнасці – гэта толькі механізм для ажыццяўлення іхнай палітыкі. І гэта вельмі добра відаць на адносінах да Чечэніі, скажем. Вот это двойны стандарт, як было. Хто ж падтрымаў чеченскую барацьбу? Хто падтрымаў? Толькі французскія мастакі, які там выходзілі і вытавалі. Так, Зенон Станіславович, але пытанне было о бенефі. Чаму іх два? Ну, так вот гэта адказ. Гэта без разумення, што такое палітыка заходняя і маскоўская, і наша няма чаго даваць адказ на гэтае пытанне. Гэта не можна, калі чалавек не ведае, колькі двойчы два, то не трэба яму казаць пра корань квадратны. Трэба спачатку знаць гэта, элементарныя рэчы. А так ім прыедзе з захада некі лапаць і будзе ім лапшу на вушы вешаць пра правы чалавека, пра гомасексуалістаў, пра гэтыя ўсе каштоўнасці. Вы будзеце вот так вот, а вы грошы давалі. Для чаго яны прыязджаюць? Які інтэрас у гэтым? Вот у чым справа. Таму гэта трэба знаць. Калі гэтага не знаць, тады нічога не знаць. І гэта вельмі істотна. Вот то, што я сказаў, што дэмакратыя для гэтай палітыкі ёсць механізм для ажыццяўлення сваіх інтарэсаў. Яны гэта робяць. А цяпер я скажу, якім чынам гэта робіцца і чаму быў расколаты народны фронт. І чаму была палітыка, скажем, Сораса, палітыка адкрытых дзвярэй, адкрытай дзяржавы. Куды можа любы банк, любы зайсці са сваімі велізарнымі капіталамі, як слон у пасуднай лаўцы, там усё зрабіць, так усім будзе лепей, усе будуць мець работу, вот, будуць мець танныя тавары, але не будуць мець сваіх каштоўнасцей, будуць працаваць на Аркадыю у Варшаве, як рабы.
І польскім дзяўчатам, якія у кракаўскім, там, скажем, Карфуры ці што 800 злотых атрымліваюць, яны ў туалет не могуць схадзіць, ім кажуць памперсы адзець. Что это такое? Это не польский капитал. И законодаўства нават няма пра гіпермаркеты, хаця, скажем, французы маюць. Вот. Таму гэта пытанне інтарэсаў. І дэмакратыя тут ні пры чым. Это механізм пранікнення ў адпаведную краіну, каб ажыццяўліць свае інтарэсы. І дэмакратыя ёсць галоўным канём. Траянскім ці не траянскім, неважна. Вот. І тое самае, што ў Лацінскай Амерыцы, што тут. І то, што я казаў пра Сербію, гэта ёсць адзін з прыкладаў, як увайшлі ў Сербію. Як уваходзілі на Беларусь. Не можна было ўвайсці, бо там ужо быў фронт. Там ужо была сіла, якая незалежнасць вярнула. Это ж унікальная падзея. 200 гадоў ваявалі за незалежнасць. Яна ёсць. Улады не ўзялі. Улады не ўзялі, бо грамадства не было падрыхтована. Вельмі кароткі перыяд быў. Паспела Москва мобілізавацца, кінуць усе сродкі, КГБ, улада ж засталася ў камуністаў, савецкіх, і яны зманіпуліравалі, змаглі выцягнуць свайго чалавека, і пачалася вось гэтая палітыка ўнутранай акупацыі, як мы называем. Але фронт заставаўся. І для таго, каб свае інтарэсы, бо што адбываецца? Прыходзіць Лукашенко, прыходзіць КГБ, прыходзяць рускія, займаюць усе галоўныя пасты. У Беларусі КГБ занялі войска, генералы. Сюды, усе тыя латыпы вы паявіліся, скуль жа не паявіліся. Ды ўсе тыя Егоровы ды Зайцевы. Адтуль прыйшлі, нават не грамадзяне Беларусі. Захад это бачыць. Як на это ўплываць? Захаду невыгадна, калі Расія будзе са сваімі ракетамі стаяць на Бугу. І Польше это невыгадна, нікому. Так? Толькі через дэмакратыю. Вот механізм дэмакратыі ёсць. А дэмакратыю заняў Беларускі народны фронт, які ставіць стаўку на незалежную дзяржаву дэмакратычную Беларусь. І мы адкрыем дзверы таму, каму мы захочам, калі нам будзе выгадна. І калі ты будзеш плаціць нам падаткі, ты не будешь нами кіраваць. І мы не дапусцім, каб заходні капітал увайшоў у нашыя банкі, у нашу краіну і рабіў, што хочаш, а нашыя дзеўкі з памперсамі стаялі за прылаўкам. Такого не будзе. Такого не будзе. Будзе на раўных. Мы за дэмакратыю. Але мы не будзем рабамі ў вашай дэмакратыі. Яны ж цудоўна это ведаюць. Што рабіць? Трэба знайсці сваіх дэмакратаў. Сваіх дуракоў трэба знайсці. Так, як у Сербіі находзілі. Так? Яны іх шукаюць, прысылаюць віка. Чаму? Не прыслалі ж ніякого чыноўніка, прыслалі кіраўніка знешняй разведкі Нямецчыны, вопытнага прафесіянала. І ён узначалівае місію АБСЕ. На яму спускаюць, што ён пачынае рабіць. Ён пачынае фармаваць, шукаць. Там, шукаў Лябедзек, там Калякін, ён панаходзіў іх. Это ж людзі, якія былі супраць незалежнасці. Лябедзька ж быў у групе Лукашэнкі. Яны ж ведалі, што ён супраць незалежнасці. Яны ж яго да ўлады вялі. Разумееце, ён шукае сярод гэтых, сярод фронта ён не шукае. І, сабраўшы гэтых людзей, дае ім грошы. А ў фронте шукаюць, тут жа працуе агентура, шукаюць людзей. Нашли одного друга, слухайце, вы будете мець офісы, будете мець кампутары, будете мець офісы, але трэба, каб еўрапейскія каштоўнасці. Пазняк састарэў. Ён же нацыяналіст, ён же мае негатыўнае рэноме. Яго ж ніхто не ўспрымае. Вы зайдзеце ў тупік з такім это. І было пастаўлена дакладна, што будзеце мець усё, калі не будзе пазняк. Это я маю дакладныя звесткі. Хто гэта гаварыў? Хто, мне ўжо это сказалі мае ж фронтаўцы. Аб этом жа ішла размова. У выніку стварылі гэты круглы стол і так далей, раскалолі народны фронт, таму што з'езд, грошы былі кінутыя на гэты з'езд раскольны. І вік, калі праваліўся Шрёдер, а Шрёдер гэта агентура КГБ. Ён же працуе зараз у Газпроме, з Газпромом звязаны. Знаеце ўсю ту гісторыю са Шрёдерам. Так от, калі праваліўся Шрёдер і выявіліся яго сувязі з Газпромом, з КГБ, вот, Шрёдер жа штурхаў гэты паўночны газопровод, усё это ў інтарэсах Расіі, то агентура напалохалася. І ў тым ліку, я так думаю, напалохаўся і вік. І ён зрабіў такі ход, ён даў інтэрв'ю беларускай газеце. Яно надрукавана, кожны можа прачытаць. Дзе ён сказаў, раскрыў усё, як яны рыхтавалі гэты круглы стол. І ён там сказаў, што мы узгаднялі свае дзейнасці з КГБ. Это яго словы. Ён прызнаўся, што мы
у работе супраць Народного фронта и стварэнні гэтай оппозиции супрацоўнічалі з КГБ. Яму задали пытанне, а какие сродки на это пошли? И он сказал, 1 миллион 700 тысяч долларов на раскол Народного фронта и стварэння вот гэтай оппозиции. Ну, гэта ж элементарная рэчы. Чалавек прызнаўся, больш таго, ў 2000 годзе, это перад гэтым, была канферэнцыя ў Беластоку. І на гэтай канферэнцыі прысутнічалі нават нашыя некаторыя дэпутаты, скажем, Валентин Голубев прысутнічаў. І ён там выступіў і сказаў, галоўная задача нашай місіі АБСЕ і нашай, палітыкі на Беларусі, гэта забяспечыць умовы аб'яднання Беларусі і Расіі. Гэта ж засведчана, это было ў Беластоку, гэта законспектавана, гэта ёсць у газетах. Гэтыя людзі зараз, яны быццам бы там у палітыцы, там у Брюсселі, нічого не ведаюць. Это ніякія не палітыкі, панове, пра што вы гаворыце? Такі загавар супраць бацькаўшчыны, супраць нашай нацыі. Вот адкрыта вам плююць у вочы, ж адкрыта вам гавораць. І гэта, Вік, это ж не палітык, это ж, паўтараю, разведчык. Так вот, гэта ўсё прывяло до таго, што яны стварылі сваю апазіцыю. Яны давалі ім грошы. Вот и появились все Беляцкие, все вот праз гэта, это ж все ж ведаюць это. І вось праз гэта ішлі грошы, а фронт, частка яго перайшла на гэтыя грошы, яны засталіся як бы БНФ, все, вот, яны перайшлі на гэтыя грошы, атрымалі гэтыя офісы і кампутары, адпаведна, і пачалі рабіць тое, што ім кажа Еўразвяз. Трэба Ганчарыка на прэзідэнта, калі ласка. Падтрымлівалі Ганчарыка, адзіну кандыдатуру ў 2001 годзе. Хто такі Ганчарык? Член бюро ЦК КПБ, які ішоў у 90-м годзе на выбары супраць фронта. Это мацёры камуніст, номенклатура. Вот этот фронт, вот это, какие были у фронта, вот гэтые, вот это, там, кто там, Винцук, Беляцкий, там, все эти люди, они подтрымливали его, потому что гроши дали. Значит, что это за политика? За что вы продались? За какие идеи? Идеи нема. Дали гроши, дали махчимости. И говорили другим фронтовцам, простым, может быть, и хорошим хлопцам, что слухайте, хлопцы, будет все. Европа поможет, за демократы. А что вылилась эта демократия? Вот она вылилась у тое, что Захад атрымаў свою групу апозіцыю, на якую ён можа ўплываць грашыма, і якія будуць выконваць яго пажаданні, каб ціснулі на Лукашэнку. Яны ціснуць на Лукашэнку, робяць там, знаю, пікеты, мобы-шмобы там розныя, но яны там это самае, гэта іх саджае ў турму, хаця там агентуры свае поўна. У гэты час яны вядуць перамовы з Лукашэнкам. Так і гэтак, так і так. Вестервеля едзе там, і Сікорскі едзе, 3 мільёны там, 3 мільярды прапануюць, усё. Ціск на Лукашэнку з боку сваей апозіцыі, і тут жа перамовы з Лукашэнкам у інтарэсах Захаду. Гэта і ёсць заходняя палітыка, панове. Вось гэта ёсць, не дэмакратыя. Гэта ёсць заходняя палітыка. І вось гэтыя людзі, якія пашлі на гэта без ідэі, вось, без мэты. Таму што якая іх мэта? Яны што, змагаюцца за ўладу? У іх няма ніякого плана, ніякой канцэпцыі. У іх няма ні ўрада, нічога. Это не пазіцыя. Это куча людзей, якімі кіруе Захад, дае ім грошы і кажа, што рабіць. Прытым набралі маладзёнаў, маладых. Палітыка не справа моладзі. Трэба разумець, моладзі трэба вучыцца. Палітыка – это справа дарослых людзей, якіх ёсць ужо вопыт у галаве і ў сацыяльнай становішчы. Моладзь можа памагаць, можа быць, яна пазіцыю, яна ўсё, але яна павінна вучыцца. Што ж вы ўцянулі гэтую моладзь, і сядзяць яны у тых у турмах, іх нішчаць, яны адукацыі не атрымалі, і ўжо здароўе ад іх адбяруць. Усё, дзеля якіх ідэй, дзеля якіх інтарэсаў. У той час нішчыцца мова, нішчыцца ўсё беларускае, нішчыцца кнігі беларускія. На гэтым людзям, што за вікам стаяць, вот этому Захаду, хоць 100 раз сказано, хоць плюю вочы, яны этого не чуюць. Это не чуюць. От калі пра гомасексуалістаў скажуць, от гэта каштоўнасць. Это што, каштоўнасць? Это ж збачэнства. Это ж супраць прыроды.
Гэта ж супярэчыць прыродзе рэчаў. Мне калі задавалі такое пытанне, я сказаў, у дэмакратычнай Беларусі будзе прынята закон об злачынстве супраць прыроды чалавека. Это не будзе прапагандавацца. І не трэба тут прыводзіць всякія аргументы ідыёцкія. Ёсць рэчы элементарныя, якія трэба ведаць, як пастроена прырода, як пастроены чалавек, як пастроены грамадства. Мы маем гісторыю, не толькі біблійную пра Садом і Гамору. Мы маем гісторыю Рыма, маем гісторыю Грэцыі, знаем, ад чаго яны упалі. Не ад эканамічнага крызісу. Згнілі маральна. Мораль згніла поўнасцю. Усё, і знікла цывілізацыя. Вот. Так вот, раскол Народного фронта. Вот он был на гэтай глебе, а ўсё подвешено под дэмакратыю. І вот гэтая палітыка Захада на Беларусі, яна пацярпела поўнае фіяска. Яны ў поўным тупіку, іх няма ніякіх ідэй. Яны не ведаюць, што рабіць, што прапанаваць. Яны кожного пытаюць маладзёна, якого ў Брусселі, а што зрабіць для Беларусі, для дэмакратыі? Тыя прымаюць нейкую пастанову, просім Захад там зрабіць. Ну, слухай, клуб вар'ятаў. Яны апынуліся ў поўнай прастрацыі. Яны не знаюць, што рабіць, таму што сілы ў іх няма. То, што мы стварылі на Беларусі, гэта не апазіцыя, гэта ўвогуле не сіла. Народ наш не дурны. Ён бачыць, чаго варты гэтыя людзі. Яны гавораць усе па-руску. Яны былі ў групе Лукашэнкі. Яны гэты народ называюць чаркай і шкваркай. Яны называюць этот народ дурным. Яны не дараслі да іх вялікіх ідэй дэмакратыі. І што, народ на іх як павінен глядзець? За іхную дэмакратыю змагацца? Наш народ вельмі разумны. Нават калі ён п'яны, то ён разумны. Он не пропівае розум. Байкот показаў. Не пропілі розум. Вельмі свядома себе павялі. І таму нема ніякой іншай альтэрнатывы. Свой народ трэба любіць, бо другого народу нема. І які б ён не быў, яму трэба дапамагчы. Які б ён быў, ты ёсць часткай гэтага народа. Ты не можаш так яго абзываць. Ты можаш толькі яму дапамагчы, ахвяравацца сваёй душой, сваімі ведамі. І калі ты атрымаў свае веды, дык дапамажы гэтаму народу болей ведаць, а не быць у гэтым калгасным рабстве. Вот цяпер што, якія вынікі, якія вывады з усяго зрабіць? А вывады такія, што гэтая ўся гісторыя паказала, што якую б вы не стваралі сілу на фальшывых ідэях, яна не будзе сілай. Народ яе не падтрымае. І няма ніякіх карэнняў яе. Бо гэта не апазіцыя. Гэта не апазіцыя не таму нават, што іх там чужая сіла падтрымлівае фінансамі, ўсё. Таму што не маюць ідэй дзеля народа. Няма нацыянальнай ідэі. Дэмакратыя сама па сабе – гэта абстракцыя. Это просто абстракцыя. Дэмакратыя базуецца на адпаведнай грамадскай структуры, на дзяржаве, на каштоўнасцях адпаведных і народных у першую чаргу. Калі ёсць з'яднаная кансалідаваная нацыя на адпаведнай тэрыторыі з адпаведнай культурай, якая думае, як нам уладкаваць сваё жыццё. Тады прапануецца уладкаваць дэмакратычна. Уладкуем дэмакратычна, толькі тады, калі нешта ёсць аснова. Калі гэтага няма, калі ёсць проста нішто, што ператварае гэты рэжым, у натоўп пераствараюць людзей. Знішчэнне мовы, знішчэнне культуры. Гэта робіцца для таго, каб людзі не мелі апоры. Як няма каштоўнасцяў, няма апоры. Людзьмі можна маніпуляваць. Яны не знаюць, чалавек хоча выжыць і не знае, за што ўхапіцца, да якога берага прыстаць. А калі ў яго ёсць гэтае, то гэтага чалавека не зманіпулюеш. Так вот, гэта гісторыя з гэтым расколом фронта і так званай апазіцыяй паказала поўную бесперспектыўнасць тых заходняй палітыкі і тых людзей, якія робяць стаўку не на народныя інтарэсы, не на нацыянальныя інтарэсы, не на духоўныя каштоўнасці, а на мамону і на чужую палітыку. Многія з іх разумеюць, што свае палітыкі не робяць. Якую вы робіце сваю палітыку? Што вам Захад скажа, то і робіць. Што гэта такое? Вот вынік, чаму быў расколаты Народны фронт і вынік гэтай поўнай паразы іхнай так званай апазіцыі. Это цяпер ужо стала відаць. Гэтыя людзі, якія былі ў Народным фронце, якія былі разам са мной. І калі яны прымалі рашэнне, што яны пойдуць з гэтымі, з Еўропай,
мы будем иметь силу, мы будем иметь офисы, компьютеры, у нас будут сродки, тогда сможем провести выборчую кампанию, будем змагаться. А я есть причиной, бо Захад не хотел, как был я. Они хотели, любого, только поставить некого своего. И мне это сказали. Мои поплечники приехали до меня. Я их послухал и сказал: послухайте, хлопцы, добре, что вы такие щирые, и что вы верите в те перспективы, які вам пообещали в Европе. Перспективы солидные, бо вам дадут шмат грошей, вы будете выглядать добре, можете дзейнічаць, выкарыстоўваць эти гроши. Але не забывайте, что улада не у вас. И все эти гроши, и все эти дивиденды от вас могут забрать одним махом руки. Ты, супроть кого вы будете змагаться. Это первое. А другое. А что, коли вам не удастся вот эта афера расколоть Народный фронт и позбавиться Поздняка? Что вы будете робить? И вы ведаете, что? Они разгубились. Яны нават не продумали, а что будет, коли будет такой вариант, а як себе поводить. И это меня просто збентежило. Потому что як вы можете, нават не, коли вы серьезно хотите уже тут нечто зробить и приехать, то вы же маете план докладный, и что вы будете робить по кроках, и як у вас нават этого нема. Так я вам скажу, что будет. И я им сказал: а будет вот что, праз некий час люди, якія пойдут за вами на гэтых каштоўнасцях, на грошах, на Европе, на правах человека, так само абстракция. Потому что, коли знищают белорусские школы, все это как бы не правы человека. А что такое правы человека? А вот коли гомосексуалистов там, вот это правы. Это ж парадокс. Ну так вот, люди, якія пойдут за вами на основе гэтых вот каштоўнасцяў, грошовых, вот, европейских, еще, яны будут не только такие, как вы, яны вас пераўзыдуць у вашем разумении каштоўнасцяў, и яны вас выкинуть на свалку, на смецце. И это будет вельмі хутка. Вот вынік. И это будет полный маразм. После этого будет полный маразм, який будет контролироваться уже не Европой, а агентурой. Ну, так зараз, не? Так от, так зараз же трималося. Год чи два тому їх же всіх вигнали, ті лейтенанти молоді, які прийшли, там, Янукевич, там, всі. Усіх этих подаров професорів, які були, там, Мінцук, там, всіх викинули на свалку. А вони ж починали Народний фронт. Ми ж разом змагалися. Но вони клюнули на мамону, клюнули на гэта. І я їм сказав, що буде. От яни їх виростили, і яни їх витурили. А хто керує тепер цим так званим Народним фронтом? Навіть не Європа, агентура. Агентура, выборы 2010 года, когда была та провокация железом по шклу, все ж показала, и они же все раскололись. Все ж подписали там прошение. Ну, гэты Романчук, як його, ну, то гэты самый таки колоритный, он уже там открыто все. Остальные меньше колоритно, але все ж засведчили свое супрацоўніцтва з ГБ. Якая політика? Далее нема куди йти. У 30-х годах за такие речи борьба была вельми жесткая. Пришили просто. Там не церемонились, это была другая психология. Вот. Тому это полный тупик тих людей, які пішли з этой віковської опозиції, з этой, і повний тупик самої європейської політики. Дякую Богу, що тоді, коли кололи Народний фронт, заставався костяк того Народного фронту на адрадженських національних ідеях, які провели до незалежності. Ми засталися. І ми зробили шмат. Ми не лезем у екран, ми не лезем під камери, ми не робимо собі піар ніякий, тому що він нам не потрібний, нас мало, нам треба робити роботу. Що з того, що ми будемо себе піарити, коли нас 3,5 в партії, фронт не 40 тисяч. Ми знаємо, що ми можемо зробити, і ми це робимо. Усі сакральні місця, сакральні святи ми контролюємо.
вот будет 28 дзяды. Кто это робіць? Хто зрабіў народны мемарыял на Курапатах? Игумен, игуменский шлях, День незалежности. Далее. Листопад, Слуцкий збройный чин. Это все сакральные места. Это тое, что повинно тримать дух нашего народа. Это тое, что зрабіў наш Сергей Коваленко. Простый учинок. Публічна, сярод белага дня, залез на гэту ёлку над усім і 4-метровый сцяг. Ён ішоў на пасадку. Ясна, што яго пасадзяць, ясна, ён пашоў. Але гэты сцяг падняты быў над усёй Беларусі. Это показано, што мы тут, беларусы, наша праўда, наш сімвал, мы ідём, гатовы на смерць за гэта. І гэта скаланула людзей. Згодзен? Так. Скаланула людзей. Вот які. Вот гэтыя рэчы мы трымаем. І цяпер найбольшае, што ўдалося зрабіць, гэта вот гэты байкот. Нема шуму, нема вэрхалу. Агентура поўнасцю, здаецца, ўсіх задавіла, і гэту Еўропу, і пішуць, што 75% усе падтрымалі уладу. Хай пішуць, што хочуць. Рэальнасць то другая. Реальность такая, что народ не пошел голосовать. Хай они хоть на голову станут, хоть ногами дрыгают, хай пишут, что хочут, хай вся Европа пише. Не має уже это ніякого значения. Треба было зробити справу, как наш народ вот тут и тут зрозумел, что все, этот режим подтримливать не будем. И он его не подтримал. И у нас есть подстава, як теперь у громадства быть, як працаваць з этим народом, далей, все. Мы, это народ зробил. Мы только допомагали, як могли. Мы не ставим себе выше этого народа. Вот вынік 10 годов, уже 10 год, как раскололи, больше, это уже прошло уже 12 годов, как раскололи фронт. Вот вынік этой политики. И кто оказался прав, кто виноват, уже видовочно. Але нам нема сенсу, мы не злорадствуем. Казать, что ну вот, это такое. Все есть, як есть. Потому что усе мы зараз знаходимся, дзякуючы ў першую чаргу вот гэтаму расколу, тому, что гэтыя люди пошли на здраду. Усе мы знаходимся в вельмі дрэнным стане. Мы, нация, переживаем гуманитарную катастрофу зараз. 18 год маразматычна антыбеларуского режима. Знішчаная навука, вытоптаная, цэлыя інстытуты. Зараз закрываюць кансерваторыі, многія наборы на музыку, нішчаць музыку, нішчаць нашу літаратуру, раскололи наш самы пісьменніцкі саюз, забрали яго дом пісьменніцкі, пісьменнікаў выкинули на вуліцу. Так? Со школами што робіцца? Абнізілі узровень адукацыі, узровень сацыяльны, опустили нас просто на низ. Это гуманитарная катастрофа, потому что процветает это хамство, процветает это на калі побач людзі, якія краіны, якія былі значна ніжэй нас, балты там все, яны развіваюцца ў нармальным рэжыме. Вот што створана. І цяпер з гэтага трэба выйсці. І выйсці разам. Разам это значит усіму народу. І ідэя тая, якая была і 20 гадоў таму. Гэта беларуская ідэя, гэта нацыянальная ідэя, ідэя народнай дзяржавы, ідэя дэмакратыі, ідэя вольнай незалежнай Беларусі. Незалежнай не ў сэнсе фармальным, што мы незалежная держава, маем свае войскі, свае амбасады, свае грошы, усё. Это мы цяпер усё маем. А па-сапраўднаму мы павінны быць незалежнай. Мы самі ствараем. Наша задача будзе стварыць моцны ўнутраны рынок. Моцны ўнутраны рынок. У нас вельмі шмат зямлі, у нас па гектару на чалавека. Вось наши ідэі, з якімі мы прыйшлі, якім нас народ падтрымаў у 90-м годзе, з якімі мы незалежнасць эту заваявалі, вярнулі, і цяпер з гэтымі ідэямі нацыянальнай кансалідацыі мы павінны развітацца з гэтым рэжымам. Мы не будзем зводзіць рахункі з тымі, якія нарабілі памылак і нарабілі. Это ўжо імі зоймецца гісторыя. Наша задача зараз вярнуцца ў нармальнасць, скончыць з гэтым рэжымам. І цяпер такія магчымасці паявіліся. Трэба брацца за гэта. Вялікая надзея на моладзь таксама.